сердца любов'ю палає, дідой пробита, милость разливає, а наше серце би камінь той, ті ж ми достойны ласки такой, а наше сердце бы камень той, ті ж ми достойны ласки такой. Нас твое сердце к себе пригорнуло, стиснуто болем, у слезах тонуло, а наше сердце зваблено у свет, зрывать хотела б роскоши цвет, а наше сердце зваблено у свет, зрывать хотела б роскоши цвет. Божие сердце кров'ю залито, вянком колючим стерню сповито. Твою б нам, Боже, милость познать, гнев свой и пыху каб звоевать. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб звоевать. Езу безмежа Твоя да нас милость, в сердце открытым у Твоим зместилась, у нашей сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости той, у нашее сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости той. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. С Духом Твоим. Panie, daj pomiernym wieczny odpoczynek i przyjmij ich u Twoją światło. Braty i siostry, z Wami te antyfony rozpoczynają dzisiejszą świętą mszę, jak zawsze w autorek. Молим się i dowieramy Bożej miłosierności naszych bliskich pomierłych. Dzisiaj tak samo w kościele zaznaczają uspomnienie świętego brata Alberta Chmielewska. Sama zwracamy do Jego przez Jego zastupnictwo do Boga. Podczas tej świętej mszy molimy się intencji następnych zmarłych za świętej pamięci Mieczysława Jarynska, Wiktora, Jana, Czesława, pomilil семьи Jarynskich, Юрия Сланчевского, 8 годовину после смерти Андрея Козлова, Сакович Павла, 20 годов по смерти, помилил семью Сакович, Крупник, Сантоцких, Троцких, Текли, 11 месяцев по смерти Владимир Зыкович, Петр Тихоненко, Станислава Волыня, 8 годов по смерти, Геннадий Юревич, 3 месяца после смерти, Ядвига Горлукович, 5 месяцев после смерти, Антон Марковский, померлых семьях Савиных,
Марковский, Буслович, Толочка Виктор, померлся Толочка, Ирена, Александр, Борисевич Ванду, Алексея Виктора Федоровича, Юзефа Завадска, Тересу Константина, померлся Шарейка, Юзефу Франтишка, померлся Родина, Ядвигу Талалаеву, Георгия в 7 месяц после смерти, Ленарда Дубицка, померлся Куралович, Гируц, Климович, Акушка, Лещевич, Герман, Атрашкевич и Вишневских. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как помогли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Творце и Откупителю всего человечества, выслухай наши молитвы за Твоих слугов и пробачь им все провины. Нехай они спознают Твою милосердность, якой завсёды прагнули, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Amen. Czytanie pierwszego posłania świętego apostoła Pawła do Koryntianów. Повідомляем вам, браты, про ласку Божию, даденую костелом македонским, бо у тяжкім выпрабаванні, уціскам і вялікая радасць і глубокае убоства вылілася у шчодрае багацце іхняй великодушнасці. Сведчу, што яны далі паводле сваіх сілаў і панад сілы, добраахвотна. Яны вельмі настойва прасілі у нас ласкі судзельнічаць у служэнні дзеля святых. Я не так, як мы спадзяваліся, але саміх сябе найперш даручылі Пану і з волі Божай нам. Дзеля гэтага прасілі Ціта, каб ён як пачаў, так і завяршыў у вас гэтую добрую справу. Але паколькі вы перапоўненыя ўсім, верою і словам, і пазнаннем, і усялякай стараннасцю, і любоўю вашаю да нас, то будьце перапоўненыя гэтай ласкай. Не кажу гэта як загад, але праз стараннасць іншых выпрабоўваю шчырасць вашай любові. Бо ведаеце вы ласку нашага Пана Езуса Христа, што Ён, хоць быў багаты, стаў бедным дзеля нас, каб вы узбагаціліся ягонным убоствам. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду славить Пана у своїм житті. Буду славить Пана в своїм житті. Буду славить Пана у своїм житті. Буду співати моєму Богу, покуль існую. Буду славить Пана в своїм житті. Щасливий, кому допомагає Бог Якуба, хто сподяється на Пана Бога свого. Ён створив небо і землю, море і все, що у їх. Бог навіки заховує вірність. Буду славить Пана в своїм житті.
любіць пакрыўджаных, хлеб дае пакорным. Пан вызваляе вязняў. Буду славіць Пана в сваім жыцці. Пан адкрывае вочы сляпым, Пан узнімае прыніжаных, Пан любіць справядлівых, Пан абараняе чужаземцаў. Буду славіць Пана в сваім жыцці. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, кажа Пан, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Chwała Tobie, Panie. W той czas Jezus сказал swoim uczniom: Вы чули, что сказано: люби ближнего своего и ненавидь ворога своего. А я кажу вам: любите ворогов ваших и молитесь за тых, кто переследує вас, каб сталися ви синами Отца вашего, який у небесах. Бо Он загадывая солнцу своему заходить над дренными и добрыми, и посылая дождь на справедливых и несправедливых. Бо коли вы будете любить тых, кто любить вас, якую маете узнагароду, ці ж не тое самое робите мытники. И коли витаете только братов ваших, что особливого робите, ці ж не тое самое робите язычники. Тому будьте досконалыми, як досконалый Отец ваш Небесный. Это слово Пана. Милые Христе Пану, дорогие браты и сестры, в сегодняшнем фрагменте Евангелия чуем хіба што одну з найбольш складаних да і зразумення, і прийняття заповідей Божих, заповідей, які нам покинув Єсус Христос. А менавіта Єсус сьогодні каже про любов до своїх ворогів. Напевно, не так тяжко адказваць любоўю на любоў іншага чалавека, але менавіта праявіць сваю любоў да таго, хто з'яўляецца нашым ворагам, нашмат складаней. І калі тут гаворым пра ворагаў, то гэта не толькі тыя людзі, якія скрыўдзілі нас, зрабілі нам шмат злога, і людзі, якіх проста не можам з імі не размаўляць і нават часам не хочам іх бачыць. Але любіць мы павінны ўсіх. І таму, напэўна, да гэтай катэгорыі можа не столькі ворагаў, але тых, хто непрыемны нам, таксама можна сказаць і пра іх. Можа, хто не зрабіў нам шмат зла, але проста нам непрыемны. Проста нам штосьці ў ім не падабаецца. І, напэўна, такіх людзей нашмат больш у нашым атачэнні. І, дарагія браты і сёстры, Jesús Христос кажа, каб мы любілі кожнага, з любоўю падыходзілі да кожнага чалавека. І, напэўна, гэта нелёгка, бо любоў патрабуе, любоў такіх непрыемных людзей патрабуе пакоры і цярплівасці з нашага боку. Патрабуе пакоры, бо мы павінны стаць у праўдзе перад самім сабой, перад Панам Богам, зразумець і прызнацца да таго, што я таксама маю свае слабасці, маю штосьці недобрае ў сабе, маю свае грахі.
Патрэба таксама цярплівасці, каб праз час, бо на гэта таксама патрэбна шмат часу, адчыніць сваё сэрца для другой асобы, палюбіць такога чалавека, прабачыць, калі гэта патрэбна. Але менавіта, дарагія браты і сёстры, самае галоўнае, каб мы мелі ў сабе жаданне любіць кожнага. Можа, хоць гэта не заўсёды так хутка ўдасца рэалізаваць у жыцці, але галоўнае, каб мы мелі гэтае прагненне і стараліся да спаўнення яго імкнуцца. І для того, каб гэта было рабіць лягчэй, першае, што трэба зрабіць, гэта паглядзець на іншага чалавека, на чалавека непрыемнага, альбо на таго, хто нас скрыўдзіў. Паглядзець на гэтага чалавека і ўбачыць у ім штосьці добрае. Напэўна, таксама гэта будзе нелёгка, бо мы нашмат лягчэй бачым зло ў чалавеку, яго дрэнныя ўчынкі. Але ўбачыць штосьці добрае таксама патрэбна. І гэта добрае можна ўбачыць у кожным, бо кожны чалавек створаны на вобраз і падабенства Божае. Гэты вобраз ёсць у кожным чалавеку. Ужо гэта можна заўважыць і зразумець, адчуць, і гэта таксама будзе важным крокам наперад. Вучыцца аддзяляць учынкі чалавека ад яго самога. Так мы павінны асудзіць грахі альбо зло, якое здзейсніў іншы чалавек, але не асуджаць самога чалавека. Это розныя рэчы, і важна вучыцца іх раздзяляць. Таксама навучыцца прызнавацца да сваіх слабасцяў, не ставіць сябе вышэй іншага, але з пакораю прызнацца таго, што я таксама не ідэальны. І можа гэта дапаможа нам убачыць у іншым чалавеку таксама больш гэтага добрага. Дарагія браты і сёстры, варта таксама прасіць Божай дапамогі. Калі мы маем адносіны з якімсьці чалавекам, складаныя адносіны з якімсьці чалавекам, нялёгка нам з ім размаўляць, або ўвогуле стараемся пазбягаць яго, то варта звяртацца да Бога, варта звяртацца да Духа Святога, каб Ён дапамагаў нам у кожным убачыць вобраз і падабенства Божае, каб Ён памагаў бачыць у кожным чалавеку самога Езуса Хрыста, ягонае аблічча, так як пра гэта кажа сам Езус. Варта прасіць Духа Святого, каб напаўняў нас сваёй любоўю, каб мы гэтай любоўю таксама вучыліся дзяліцца з іншымі, вучыліся дзяліцца з кожным чалавекам, не толькі з нашымі сябрамі, блізкімі, але таксама з тымі, хто нас пакрыўдзіў, альбо з тымі, хто проста нам непрыемны. Амен. Пра заступніцтва апостолаў і ўсіх святых узнесем да Бога нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб атуляў усіх людзей сваю клапатлівую апеку і вёў іх да збаўлення. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўду, каб Бог даў ім ласку веры. Цябе просім. Молімся за людзей, якія працуюць у небяспечных умовах, каб апека анёлаў бараніла іх ад усялякага няшчасця. Цябе просім. Молимся за наших близких памерлых, асабліва за памерлых, якіх давяраем Божай міласэрнасці ў этой святой імшы складковай, каб Бог прыняў іх у сваё небеснае валадарства. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб Христос знішчыў бар'еры, якія аддзяляюць нас ад іншых людзей, якія мы не можам перадолець уласнымі сіламі. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты няспынна выслухоўваеш нашыя пакорныя просьбы, учыні, каб Тваё валадарства запанавала ў нашых сэрцах праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Jezus nam daje zbawlenie, Jezus nam daje spokój, daj Jeho
небо показал. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме Ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу. святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, які ми ахвяруем Тебе за души Твоих слугов, и як даем ласку християнской веры, дай так само и нагороду за тое, что они жили згодно з Йою, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, Ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай, і сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з Табою навекі. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть и смертовое повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христе, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди і Божим наставлением навученные,
осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарите о супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. У знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий безсвітий правдивий Бог, стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Иисус приходить, счастье нам приносить, дык пойдем и знойдем криницу ласт Бога живого, з алтара святого, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный
Помолимся. Добрый Боже, выслухай наши покорные молитвы за Твоих померлых слугов, прозготуй ахвяру, очисти их от усих грехов, и дай ему делу вечным избавлении, праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую за супольну молитву. Тепер виставлення святейшого сакраменту і червінське набоженство. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єсуса, Сина і Царства предвечного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, во лоні Деви Мати Духом Святим створенное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, со Словом Божьим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єсуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єсуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єсуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єсуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єсуса, полымнеючее вогнища милости, змилуйся над нами. Серця Єсуса, справедливости, любови скарбница, змилуйся над нами. Серця Єсуса, добрині, любові повнає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, усіх цнот у глибиня бездомная, змилуйся
усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Ісуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Ісуса, терпливой и великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Ісуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся. Серця Ісуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серця Ісуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Ісуса, послухняне жно до смерти, змилуйся над нами. Серця Ісуса, дідай пробитое, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Ісуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Ісуса, супокой і поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Ісуса, живая хвера за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Ісуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Ісуса, надія тих, хто в Тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Ісуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Єсу тихий і покорний серцем, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся, всемогутний вечный Боже, глянь на серце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и веру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй йому ім'я Сина Своего Ісуса Христа, який з Тобою живе і владарицю на веки вечные. Амен. О Єзу
наймилейший откупитель роду людского, глянь на тых, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Ми Твоя уласність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро дається на святейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейшим, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не відступилися от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Дапоможи, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правду і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою, дай всім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Яму хвала і пашана навіки. Амен. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новый заповед, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне і хвала, і Айцу і Сыну разом, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Ангел Панський звістував Панні Марії і почен вас Духа Świętego.
śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.